прывітацца, сябры. Привитание. Лесик, что с тобой? Ай, Вара, я такая никчемная истота. Никому я не потребна. Что? З чаго ты гэта ўзяў? Мне один хлопчик сказал. Бо я разбурил ягоный замок у песочницы. Ой, але ж ты не знарок, правда? Вядома. Я просто загулялся и наступил на яго. А прабачэння папрасіў? 100 разов. А ён мне не дараваў. А потым сказал про никчемную истоту. І тады ты пачаў плакаць. Так, бо мне здаецца, што ён правы. Не слухай яго, Лесик. Ты вельмі патрэбны. Ты просто мяне суцяшаеш. Не, сябры, скажыце. Вось, чуеш? Усе гавораць, што ты самы лепшы зайка, самы разумны. Правда? Вядома, што б мы рабілі без цябе? Правда? Ну які б добраранак без нашага Лесіка? Зусім не цікавы. Правда. Самая праўдзівая правда. Не, ты мне скажи. Правда. Лесик, хопіць. Я табе ўжо гаварыла і не раз. Колькі можна? Ось і ты на мяне злуешся. Значить, я ўсё ж никчемная истота. Што я нарадзіла? Лесик, ну супакойся, ну калі ласка. Прабач мяне, я просто не стрымалася. Лесик, ты вельмі важны для нас. Не чапай мяне. Вось бяда. Каб тут была Кася, яна б яго хуценька супакоіла. Але ж Кася ў сваёй бабулі. Ой, тече вода в ярок, тече. Ой. Ой, привітання, Ой. доброй раніцы, моя дороженька. А хто тут слезки ліє, га? Ой, привітання. А ви хто? Я ж Касіна бабуля, бабуля Марфа. Хуткая суцяшальная дапамога. Ух ты! Вельмі прыемна. Мы толькі што пра вас гаварылі. Я Вара, а гэта Лесик. И плачу я. Ай-яй-яй-яй. А Касечка мне про вас рассказывала, так. Вы ж яе сябры, так? А ну, хутенько слезки оттираем, хутенько. Я ж привезла вам гостинцу, пирожки, цукерочки. Ой, смакота. Дякую вам, бабуля Марфа. Зараз будем частоваться, и вы расскажете мне, за чего плач, добра? Добра. А наші глядачі пакуль мультик паглядяць. Якія глядачі? Де? Диву я не там. Ой, які симпатичные. Ой, ну добре, глядите мультик, глядите. А вы допоможете мне, коли ласка, стол накрыть, добре? Добра. Добре. Ешьте, мои дороженькие, частуйтесь. Якие ж вы худенькие. Якія ж мы худенькие. Мы нормальные. Не спрачайтеся со старейшими, а лепей берите яшчэ вон по кавалочку, берите. Дякую, бабуля Марфа. Уяўляю, як яна нашу Касю раскормила. Вірніца у двери не улезе. Ага. А что гэта вы там хихикаете, га? Нічого, бабуля Марфа. А где наша Кася? Чому ви без яе приїхали? Касечка моя зайчка засталася с дядулем, панасом, а меня до вас отправила.
каб я вось гэтых гасцінцаў вам привезла, пачаставала вас. Зразумела, чаму? Бо сама не справлялася іх есці. Мы вам вельмі ўдзячныя, бабуля Марфа. Толькі... Что такое? Что такое? Можна мы гэта потым даядзім? Ой, не спадабалася, нясмачна, так? Не спадабалася? Што вы, спадабалася? Усё вельмі смачна. Просто мы ўжо так наеліся. Болей ні крошкі не зможам праглынуць. Вось як? Ой-ой-ой-ой, нейкія вы нетрэніраваныя. На нічога, я гэта выпраўлю хуценька. Так, яшчэ па адным кавалачку, хуценька. Не, давайте лепей у якую-небудзь гульню згуляем. Ага. Кася вельмі любіць гульні. А вы, бабуля Марфа? Я таксама. Кася ж моя унучка, усё ў мяне, так. Но моя любимая гульня – гэта крыжаванка. Хочаце паспрабаваць? Вядома. Тады вось вам 2 словы. Ага, у абодвух по 5 літраў. Так, першае слово, што ідзе зверху, униз. По вертикалі, значит. Ага, ну так. Яно абазначае чалавека, які любіць і ўмее гатаваць. Да гэта ж пра вас, бабуля Марфа. Ну так, пра мяне. А другое слово по горизонтали? Ага, яно называе страву, якую гэты чалавек болей за ўсё любіць гатаваць. Ну, калі дакладней, пячы. Ну ўсё, час пайшоў. Значит, чалавек, які ўмее гатаваць. Так, і я, здаецца, ведаю, хто гэта. Ну, кажы хутчэй. Гэта кухар. Сапраўды, і колькасць літра супадае. Бабуля Марфа, першае слово кухар. Ух ты! Як вы хутка! Правильно! Ура! А цяпер хутенька пра печыва думайце. У нас з'явілася 1 літара. Р. Можа, пернік? Не, тут 5 літр, а у перніку 6. Сапраўды. Сябры, дапамагайце. Якое слово загадала бабуля Марфа? О, чуеш? Дзеткі нам падказваюць. Гэта пірог. Так, бабулечка. Малайцы! Якія вы здагадлівыя. Нам гледачы дапамагалі. Ага, і вы малайцы, хлопчыкі і дзяўчынкі. Ну, крыху адпачылі? Цяпер зноў за прысмакі. Вунь, колькі ўсяго засталося яшчэ. Ой. А давайте мы вам лепей мультфильм покажем. Ага, цікавы мультфільм. Ну, добра. А вы частуйцеся, а потым я адразу пачну абед гатаваць. Маловато, але на 1 обед хопіць. Так. Чуєш, Лесик, бабуля Марфа збирається нас цілою каструлей супу накормить. Жах. Я пасля яе сняданка яшчэ доўга есці не захачу. І я... Трэба нечым адцягнуць яе ўвагу. Ага. Бабуля Марфа! Чаго? А хочаце, мы раскажам вам, якія цудоўныя у нас гледачы? Вядома. Я ж люблю маленькіх дзетак, асабліва, калі ў іх апетыт добры. Наконт іх апетыту я не ведаю, а вось што дзяўчынкі і хлопчыкі разумнікі, гэта дакладна. Бо яны змаглі адказаць на наша такое складанае пытанне. Гэта на якое? А вось яно. Гэта краіна ляжыць проста сярод міжземнага мора. Другая подсказка.
Форма яна нагадвае бот. І апошняе. Сталіца гэтай краіны – горад Рым. Ой, сапраўды складаныя. І няўжо дзеткі адказ ведаюць? Так, многие дослали нам листы. О. Але самыми першими были Виктор Поплейко з Минска и сестрички Маша и Катя Гаврильчик с городского поселка Подсвилье Глубоцкого района Витебской области. І што ж яны адказалі? Якая гэта краіна? Италия! Мы віншуем вас, сябры, з перамогай. Ну якія ж вы малайцы, дзеткі. Ай, да я для вас, я цэлую гару пірашкоў напяку. Лепей не трэба. Не трэба. Чаму? Бо у нас ёсць спецыяльныя прызы для нашых пераможцаў. Часопісы «Рюкзачок». И мы их дошлем нашим знаўцам по почте. А як же ж пірашкі? Іх па пошце не дасылаюць. І шкада. Але ж пірашкі я ўсё роўна спяку. Для вас. Бабуля Марфа, глядите, мультик починается. Ух ты, где? О! Ну ўсё, обед я вам зготовала, пирожков напекла. На цэлы год нам хопіць. Дякуем, бабуля Марфа. Калі ласка, добрый аппетит, самое галоўнае. Не забывайте. Ну, теперь можно и до дома вертаться, до Касечки моей. Мусить сядзець там, голодная, без мяне. О, с такой бабулей проголодаешься. Ага. А калі до нас ужо Кася вернется? Хутка, праз пару дзён вернется. Ой, хоть мне вельмі не хочется яе так рано отпускать. Ой. Перадайте Касе прывітанне ад нас. І скажите, что мы вельмі сумуем и чакаем яе. Кто чакае, а кто и не. Ой, Лисик, не прикидывайся, чакаешь. Абавязкова усё перадам. Ой, як я радая за Касечку. Якія ў яе цудоўныя сябры. Я вас таксама полюбила. И мы вас, бабуля Марфа. Приезжайте до нас яшчэ. Абавязкова. Ну, я пайшла. До побачення, деточки, до побачення. До побачення. До побачення. Ну вось, и нам час с глядачами развітвацца. Сябры, не сумуйте. Мы хутка убачимся зранку у нашым добраранку.